Кулиева Наталья Геннадьевна, наставник белорусской мовы и литературы, средняя школа номер 20 города Бобруйского, Пимен, Панченко, дети войны. Им не спевали матки-колыханки, яны не чули казак от дядов, полохал их охриплый голос танка, тревожил их журботный енк удоб. Яны не плакали бессонными ночами, коли от бомбов несли их у склеп, и слова першие, яким их научили, были про немцев, про войну и хлеб. Затихнуть битвы, ворог будет знищен, и дети причакают того дня, коли с-под облака падзе на папялішча, як цёплы дождж, густая цішыня. Нясмела з хат яны ў поле выйдуць, каб першы раз спакойна ў жыцці палюбавацца родным краявідам, паслухаць звон рачулкі ў пусці. І пах лугоў, красой гаёў любуйся, задрыжаць не раз. Ім здасца самалётам першы бусы, пажарам здасца першы зарад. Лагодны гром за дальнюю дуброву напомніць пра жах бамбардзіроў. І часта-часта чыстыя іх сны урывацца будуць галасы вайны. Маджурова Анастасія, вучаніца 9 класа сярэдняй школы нумар 20 горада Бабруйска. Людміла Воронова, удава вайны. Удава вайны. Я бачыла яе. На выгляд невялічкая жанчына. Рублівая, раней за ўсіх стае, каб накарміць дзяцей, дачок і сына. Умею ўсё, і сеяць, і араць, каня лавіць, і запрагаць на пашы, капіцы сена, босы і брод цягаць, і стомленасці нават не заўважыць. Пяцёра дзетак на яе спіне, няма калі ні плакаць, ні стамляцца. Загінуў муж, іх бацька на вайне, цяпер адна прывыкла завіхацца. Яна не мае права быць слабой, забылася, што звалася жанчынай. Перад вачыма той апошні бой пад Кёнігсбергам, дзе Васіль загінуў. Пазней аднапалчанін расказаў, як муж яе змагаўся за айчыну, пра перамогу марыў, як чакаў, што вернецца ў родныя мясціны. Убачыць зноў сям'ю сваю і дом, малодшага ж пакінуў немаўляткам. Назвалі, як і бацьку, Васілём. Ужо падрос магчыма, скажа: «Татка!» Але не даў сустрэцца большым Бог. Напэўна, лёсам так наканавана. У баі амаль увесь загінуў полк.
Пруссі Усходній поховали. І до її двора біда дійшла. Постукала несміла поштальйонка і з виноватим позірком вийшла, тримаючи, як кулю, похоронку. І вона не голосила, ніби звір. На слончик сіла мовчки, як застила. У її п'яток дітей. Удава тепер. Потрібно двоє більш. Не розпач, сила. А плакать буде потім, уночі. Коли поснуть, і плач ніхто не чує. Погладила дочушку по плечі. Перехрестила. Хай їх Бог рятує. Життя з тих пор тягнула за двоїх. Жила надією. Мужа все чекала. Не вірила паперці. Много їх без звісток на війні попропадала. До Зоськи сироди увірої вернуся муж. Праз год ці може болі калека, правда, без одної ноги. Пазній хоть, але лепі, чим ніколі. Ось так, сподіючися, і яна жила, дітей на ноги подимала, усе своє життя вдова, одна, бо більш нікого вже не покохала. Свою любов, клопоти і тепло яна подарувала нам, нащадкам, каб помнили завжди, що війни – зло. Ад їх жінчини-удови плачуть